Сапраўдны пілот можа летаць нават на тым, што летаць не павінна. Гэта неверагодны выпадак адбыўся 1 траўня 1983 года. У небе над пустыняй Нігеў падчас трэніровачнага палёта ізраільскі F-15 Eagle спыгнуўся з А4 Skyhawk. У Ігла адарвала правую кансоль крыла. Пілот Дзіві не дзіві і яго аператар Яхор Галь вырашылі не катапультавацца. За шлейфу паліва яны не бачылі пашкоджанняў і паспрабавалі вярнуць кіраванне. Самалёт пачаў круціцца, але, маніпулюючы цягай рухавікоў і органамі кіравання, Дзіві стабілізаваў палёт. Шырокі фюзеляж ствараў пад'ёмную сілу, але ляцець прыйшлося хутчэй за норму. Пасадка была на хуткасці 480 км на гадзіну, амаль удвая хутчэй звычайнай. Тармазны гак адарваўся, але дапамог скінуць хуткасць да 280 км на гадзіну. Самалёт спыніўся ўсяго за 6 метраў да канца паласы. Толькі тады Дзіві зразумеў, што ў самалёта няма адной кансолі крыла. Дзіўна, але гэта F-15 аднавілі, і ён дагэтуль у страю. Калі вам спадабалася гэта гісторыя, падтрымайце відэа лайкам, каментаром і падпіскай. Да сустрэчы!